Канал камунікацыі з Пуціным. Келах распавёў, для чаго ЗША вядуць перамовы з Лукашэнкам. Жывы тавар. Беларусь у спісе краінаў-спонсарам гандлю людзьмі. Грошы з вайны. Санаторый Беларусь лечыць расійскіх вайскоўцаў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне і прашу паставіць лайк пад трансляцыяй, дбаючы пра ўласную бяспеку. Дэпартамент ЗША выпусціў штогадовы даклад аб гандлі людзьмі ў свеце. Беларусь у ім засталася ў ліку 13 дзяржаваў, у якіх пацвердзілі палітыку або практыку гандлю людзьмі. Асноўныя прычыны – вываз украінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў, мігранцкі крызіс і рэпрэсіі. Уладзіслаў Корсак. Беларусь засталася на другі год. Паводле Дзярждэпартаменту ЗША, наша краіна ў спісе дзяржаваў, цытата, з прыкметамі гандлю людзьмі ў фінансаваных дзяржавай праграмах, прымусовай працы, сексуальнага рабства ва ўрадавых лагерах і вярбоўкі дзяцей жаўнераў. Кампанію Беларусі тут складаюць Афганістан, Іран, Паўночная Карэя, Расія, М'янма, Куба, Эрытрэя, Сірыя, Камбоджа, Кітай, Судан і Паўднёвы Судан. Чтобы Байден сдох, Господи, прости меня. Адзін з чыннікаў – афіцыйны Менск спрыяе незаконнаму вывазу украінскіх дзяцей у Беларусь. Здесь ты послужишь своей родине, своей великой России. Мы яшчэ раней, як Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, перадавалі матэрыялы па факту незаконнай дэпартацыі украінскіх дзяцей на тэрыторыю Беларусі, перадусім дзяцей-сірот. І вы ведаеце, што адпаведны матэрыялы таксама знаходзяцца і на разглядзе міжнароднага крымінальнага суды. Дарэчы, важна адзначыць, што амерыканскі бок узяў менавіта гэты факт перададзеных матэрыялаў НАУ у той дакумент, які быў прыняты яшчэ некалькі год таму назад. Сітуацыя не выпраўляецца. Лукашенко працягвае гэтую дзейнасць, парушае міжнароднае права. Другі важны пункт – патуранне нелегальнай міграцыі. Паводле Дзярждэпу ЗША, улады Беларусі усяляк спрыялі заезду ў Беларусь і нелегальнаму траплянню мігрантаў з трэціх краінаў у еўразвяз. З 2021 года штучны крызіс, які створаны рэжымам Лукашэнкі, таму ён зноў жа такі трапляе ў гэтую справаздачу Дзярждэпартаменту. Я разумею, што гэта такая стратэгія двух кірункаў. З аднаго боку ёсць палітычная камунікацыя, якая датычыцца перадусім вызвалення палітзняволеных, але факты ёсць факт. Калі парушаецца міжнароднае права, важна пра гэта казаць, важна пра гэта фіксаваць і дамагацца адказнасці і дамагацца спынення гэтых незаконных дзеянняў. Прыгадваюць амерыканцы ў сваёй справаздачы і наяўнасць у Беларусі лячэбна-працоўных прафілакторыяў, рэпрэсій супраць грамадзянскай супольнасці, абмежавання дзейнасці арганізацыяў, якія аказваюць падтрыманне ахвярам гандлю людзьмі. Роўна год таму на аснове падрыхтаваных Народным антыкрызісным управленнем дакументаў урад Літвы перадаў у офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суда ў Гаазе матэрыялы пра злачынствы супраць чалавечнасці, уключна з дэпартацыяй, пераследам і іншымі нялюдскімі актамі, якія ўчынілі найвышэйшыя службовыя асобы рэжыму Лукашэнкі супраць сваіх грамадзянаў. Цяпер гэтыя матэрыялы на стадыі папярэдняга расследавання. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Спецпасланнік прэзідэнта ЗША Кіт Келах заявіў, што кантакты амерыканскай адміністрацыі з Лукашэнкам абумоўленыя не жаданнем вызваліць палітвязняў, а блізкасцю кіраўніка Беларусі да Владзіміра Пуціна. Пра гэта Келах распавёў, адказваючы на пытанні журналістаў на Варшаўскай канферэнцыі бяспекі. Мы ведаем, што Лукашенко размаўляе з Пуціным. Мы не маем пэўнасці, што ён кажа, але ён размаўляе. Мы усталявалі з ім зносіны, каб забяспечыць адкрытыя каналы камунікацыі. Гэта трэба, каб нашыя пасланні даходзілі да прэзідэнта Пуціна. Вось чаму мы гэта зрабілі. Мы не ехалі туды першапачаткова, каб вызваляць палітвязняў. Вызваленне палітзняволеных Келах назваў добрым пабочным эфектам і лічыць гэта вельмі важным працэсам. Пры гэтым пасланнік Трампа запэўніў журналістаў, што ў амерыканскай адміністрацыі добра разумеюць, з кім працуюць і ведаюць, што на месца аднаго вызваленага Лукашенка можа схапіць дваіх новых. Келах таксама адказаў на пытанне пра зняццё санкцыяў з Белавіі, падкрэсліўшы, што ўлады ў Беларусі не павінныя выкарыстоўваць самалёты, цытата, у гнюсных
дыпламатычных мэтах, напрыклад, дзеля дастаўкі мігрантаў да мяжы з Еўразвязам. Келах бярэ ўдзел у варшаўскім форуме бяспекі, там жа ўдзельнічаюць прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў. Тэму абмяркуем у студыі Белсат з Александром Класкоўскім, палітычным аналітыкам інфармацыйнага агенцтва «Позірк». У парламенцкай асамблеі Рады Еўропы прайшлі слуханні пра палітвязнях у Беларусі. Прэзентацыю дакладу па тэме правялі ў рамках восеньскай сесіі ПАРЭ, у якой бярэ ўдзел і каардынацыйная рада. У слуханнях удзельнічалі былыя палітвязні Ксенія Луцкіна і Наталья Дуліна. Что мы можем сделать? По сути, мы как таковые, как сила, ничего не можем, кроме обнародования, мы ничего не можем противопоставить. Но когда мы об этом говорим, очень важно, чтобы нас услышали, и чтобы те, кто действительно как бы материально может физически на него воздействуют, экономически, скажем, чтобы они к нам прислушались. То есть, то есть они должны понимать, что это нужно не нам, это нужно всему миру. Асаблівае месца ў дакладзе заняла тэма прымусовай высылкі вызваленых зняволеных. Як гэта здарылася сёлета ў чэрвені і верасні. Таксама ўдзельнікі сустрэчы абгрунтавалі еўрадэпутатам неабходнасць фінансавага падтрымання міжнароднага гуманітарнага фонду, які аказвае фінансавую дапамогу былым палітвязням. Каардынацыйная рада з гэтага года атрымала магчымасць працаваць з органамі ПАРЭ і ў сваім выступе расказвае краінам-чальцам пра Беларусь. Служба знешняй выведкі Расіі заяўляе пра падрыхтоўку правакацый на тэрыторыі Польшчы. Маўляў, ваяры з беларускага палка імя Каліноўскага і легіёна «Свабода Расіі», якія цяпер ваююць на баку украінскага войска, плануюць атакаваць аб'екты крытычнай інфраструктуры Польшчы і абвінаваціць у гэтым Расію. Фактычна яны самі анансавалі сваю будучую аперацыю. Я мяркую, што нешта падобнае яны рыхтуюць. Калі мы бачым, што яны робяць в Украіне, гэта атака па энергасетках, па турбаправодах, па чыгуначнай дарозе і гэтак далей. Все, што ускладняе функцыянаванне дзяржавы, все, што можа замінаць лагістыкі, падтрымцы Украіны і гэтак далей. Падобную пазіцыю мае Цэнтр барацьбы з фэйкамі пры Радзе нацыянальнай бяспекі і абароны Украіны. Паводле яго, правакацыю на тэрыторыі Польшчы можа рыхтаваць сама Расія. Такім чынам, Масква хоча спраўдзіць рэакцыю НАТО, а таксама напалохаць Еўразвяз, каб знізіць узровень падтрымання Украіны. Беларуская кампанія, звязаная з гаманцамі Александра Лукашэнкі, дапамагала Расіі абыходзіць санкцыі. Паводле беларускага расследавальніцкага цэнтру яна пастаўляла ў Расію хімікаты, якія могуць быць выкарыстаныя як на мірныя, гэтак і на вайсковыя мэты. Забароненых тавараў за 2 гады паставілі на $15 мільёнаў. Аліна Скрабунова. У сваім расследаванні БРЦ абапіраўся на звесткі іспанскіх праваахоўнікаў, якія яшчэ год таму арыштавалі 13 тонн рэчыва пад назвай N-метыл-2-пералідон у Барселоне. Гэты распушчальнік выкарыстоўваецца для вытворчасці фарбаў, клею ды іншых рэчываў, але таксама і ў вайсковай сферы. З НМП можна рабіць у тым ліку і хімічнае ўзбраенне. Да прыкладу, гранаты РГВО і К-51, якія актыўна выкарыстоўваюцца на тэрыторыі Украіны расійскімі вайскамі, яны выкарыстоўваюцца менавіта для таго, каб выкуріваць з акопаў салдатаў украінскай арміі, для таго, каб пасля гэтага ўжо іх дабіваць з дронаў. Міжнародныя канвенцыі забараняюць выкарыстоўваць такую зброю. З 2022 года Еўразвяз забараніў пастаўкі НМП ў Расію. Дзеля абыходу санкцыяў Масква выкарыстала некалькі кампаніяў, у тым ліку і беларускую «Влатэ Лагістык». Канчатковым атрымальнікам павінны былі быць кампаніі ў Кыргызстане і Казахстане, але «Влатэ Лагістык» у сваю чаргу наўпрост пастаўляла у Расію вось гэты кампанент, то бок насамрэч у Кыргызстан і Казахстан вось гэты кампанент не трапляў. Паводле БРЦ, «Влатэ Лагістык» мае дачыненне да беларускага афшору «Брэмена Груп», які належыць гаманцам Лукашэнкі.
Лукашэнкі – Александру Зайцеву, Алексею Алексіну і Мікалаю Вераб'ю. Усяго за 2023-2024 гады кампанія паставіла ў Расію падсанкцыйных тавараў мінімум на 15 мільёнаў долараў. Аліна Скрабунова, Белсат. На фоне паліўнага крызісу ў Расіі выраслі пастаўкі ў гэтую краіну беларускіх нафтапрадуктаў. Як піша расійскае выданне РБК, з гэтага ліпеня праз пецярбургскую біржу прадалі амаль 97 тысяч тонн прадукцыі беларускіх нафтавых заводаў. На 36% больш, чым летась. А толькі ў верасні продажы беларускага бензіну выраслі на 130%, а дызельнага паліва на 80%. Паліўны крызіс пачаўся ў Расіі ў канцы мінулага года, пасля атак Украіны на нафтаперапрацоўчую інфраструктуру. У жніўні гэтага года ЗСУ павялічыла колькасць удараў па расійскіх НПЗ. Праз гэта пачаліся перабоі з палівам на аўтазапраўках па ўсёй краіне. Найбольш складаная сітуацыя ў акупаваным Крыме. Там праз дэфіцыт закрылася амаль палова АЗС, а на пачатку тыдня на паўвостраве ўвялі абмежаванні не больш за 30 літраў бензіну для аднаго пакупніка. Санаторый «Беларусь» у Сочи, падначалены кіраўніцтву справамі Лукашэнкі, займаецца рэабілітацыяй расійскіх вайскоўцаў і добраахвотнікаў, параненых на вайне ва ўкраіне. Лячэнне там праходзіць з сертыфікатамі, што аплачваюцца з бюджэтаў расійскіх рэгіёнаў. Пра гэта ў сваім расследаванні піша ініцыятыва «Белпол». Кожны сертыфікат пакрывае паслугі на 100 тысяч расійскіх рублёў. Скарыстацца ім могуць таксама і сем'і вайскоўцаў. Прымаюць у беларускай здраўніцы і працаўнікоў расійскіх вайсковых прадпрыемстваў. Пра гэта удалося даведацца расследавальнікам. Белпол заяўляе, што інфармацыю пра дзейнасць санаторыю ўжо перадалі неназваным зацікаўленым партнёрам. Пачатак новага месяца традыцыйна адчуюць на сваіх гаманцах тыя, хто паліць. Праз чарговае падаражэнне тытуню. Адаб'ецца новы месяц і на фінансах бацькоў-дашкольнікаў ды вучняў праз падвышэнне кошту харчавання. Падаражэюць і камунальныя паслугі для незанятых у эканоміцы. Падрабязней Ірына Дарафейчук. Нормы расходаў на харчаванне дзяцей у садках і школах з кастрычніка ўрад павялічвае на 5%. Адпаведна, вырасце і бацькоўская плата. Сума залежыць ад веку дзіцяці і часу перабывання ва ўстанове адукацыі ці выхавання. Да прыкладу, кошт месяца харчавання шасцікласніка павялічыцца ад 3 до 6 рублёў. З кастрычніка зменіцца парадак разліку за жыллёва-камунальныя паслугі для незанятых у эканоміцы. Если гражданин попал в список незанятых в экономике граждан, и он является собственниками квартир, причем вне зависимости от их количества, 1, 2 или более, в отношении всех квартир, в отношении всего объема потребляемых услуг, теплоснабжения, горячее водоснабжение, подогрев воды и газоснабжения будут применены экономически обоснованные тарифы. Зменіцца таксама сістэма ільготаў. Пры аплаце за карыстанне жылым памяшканнем і тэхнічнае абслугоўванне ільготнымі будуць толькі 20 квадратных метраў, а не ўсё жытло, як раней. На камунальныя паслугі ільготы будуць дзеяць толькі ў межах усталяваных нормаў. Ёсць змены і для падарожнікаў. Латвія з сярэдзіны месяца ўводзіць электронную чаргу на мяжы. Кошт рэгістрацыі прыблізна 10 еўраў. А з 12 кастрычніка змены чакаюць усіх, хто плануе наведаць краіны аб'яднанай Еўропы. Цягам паўгода на межах увядуць аўтаматычную рэгістрацыю звестак пра ўезд і выезд. Па знаку ж у пашпарце прамінання мяжы адменяць. У Литве эту систему пачнуць тестовать у аэропорте. Позволит более качественно проводить идентификацию тех граждан, которые прибывают в Литву и Европейский Союз. Навіны чакаюць і паляўнічых. З кастрычніка стартуе сезон загоннага палявання на капытных звяроў. Упершыню за 4 дзесяцігоддзі пачнуць таксама паляваць на чырванакніжных рысяў. Ірына Дарафейчук, Белсат. 100гадовая гісторыя, што яднае беларусаў і літоўцаў у гераічнай барацьбе супраць бальшавікоў, ажывае ў Літве. У Коўне мае з'явіцца памятная дошка ў гонар беларускага асобнага батальёну, які ваяваў у складзе літоўскага войска. Для рэалізацыі праекту вядзецца адмысловы збор. Падрабязней Валера Руселік. Гісторыя, якая яднае. Беларуская грамада ў Коўне абвясціла збор на ўсталяванне памятнай дошкі на будынку, дзе ў 1920-21 годах быў размешчаны беларускі асобны батальён.
які фармаваўся з нашых суайчыннікаў і ваяваў за незалежнасць Літоўскай рэспублікі. Паводле арганізатараў збору, дошка дапаможа не толькі ўшанаваць памяць герояў, але і супрацьстаяць вонкавым спробам пасварыць міжсобку беларусаў і літоўцаў. Паведамляем шырокаму літоўскаму грамадству, што насамрэч беларусы не прэтэндуюць, а наадварот гатовыя, як і 100 год таму, устаць на захіст Літвы, што мы салідарны, што насамрэч мы праз стагоддзі сябры. Ідэя зрабіць памятную дошку ў гонар беларускіх жаўнераў узнікла яшчэ пазалетась. Падчас рэстаўрацыі магілы архітэктара і стваральніка бела-чырвона-белага сцяга Клаўдзія Душэўскага. Тады ж даследнікі высветлілі, што беларускі асобны батальён месціўся ў Коўні. Былі знойдзеныя і ягоныя казармы. Вайсковая фармацыя складалася з прыкладна 300 жаўнераў і праславілася ў баях супраць бальшавікоў. Жаўнеры батальёну атрымалі афіцыйную падзяку ад першага прэзідэнта Літвы Антанаса Смятоны. 51 з іх быў адзначаны найвышэйшай узнагародай краіны крыжам Віціса. Рэальна баяздольная баявая частка з нацыянальным беларускім, скажем так, афармленнем. І гэты батальён дзейнічаў потым на фронтах вайны супраць бальшавікоў у складзе літоўскага войска. І ён, скажем так, мае даволі добры такі славуты баявы шлях. Агульная сума збору 3900 еўраў. На гэты момант сабралі страціну ад патрэбнай сумы. Далучыцца да збору могуць усе ахвочыя праз рэквізіты, якія вы бачыце на экране. Адкрыццё памятнай дошкі запланаванае на 23 лістапада. Валер Руселік, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. У апісанні да гэтага відэа знойдзеце інструкцыю, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Алесем Залеўскім. Тэмаў багата і перамовы Злучаных Штатаў з Лукашэнкам і наступствы расійскага паліўнага крызісу для беларусаў. І пабудова другой АЭС у Беларусі. Менск і Масква актывізаваліся ў гэтым накірунку, але пачнем усё-ткі ад прызнанняў Кіта Келлага, спецпрадстаўніка Дональда Трампа. Нарэшце мы маем адказ на пытанне, чаму Вашынгтон увязаўся ў дыялог з Менскам, у тым ліку ў працэс вызвалення палітвязняў. Пра ўсё гэта ў студыі Белсат праз імгненне. Запрашаю. Студыя Белсат, Алесь Залеўскі, Анастасія Русецкая. І пачынаем традыцыйна з апытання, якое мы для вас, спадарства, падрыхтавалі. Сёння кароткае пытанне. Ці добра, што амерыканцы размаўляюць з Лукашэнкам? Маем 3 варыянты адказаў. Не, ніякіх кантактаў з дыктатарам. Так, галоўнае, каб выйшлі людзі. Так, хутчэй бы знялі санкцыі. Калі ласка, галасуйце, выказвайце сваё меркаванне. Таксама, калі маеце дадатковы адказ, то можете напісаць яго ў каментарах, а мы пераходзім да першай тэмы. Уласна, да гэтай тэмы, да якой прысвечана апытанка, маем першыя дэталі перамоваў паміж Менскам і Вашынгтонам. Злучаныя Штаты спрабуюць дамовіцца з Александром Лукашенко не столькі дзеля вызвалення палітвязняў, колькі для наладжвання каналу сувязю, праз які можна даносіць да Владзіміра Пуціна пазіцыю Вашынгтона у справе мірнага урэгулявання ва ўкраіне. Пра гэта заявіў спецпасланнік Дональда Трампа ў справе ўкраіны Кіт Келлаг. Спецпасланнік адзначыў, што, цытата, «Першапачаткова мы не ехалі туды не дзеля вызвалення палітвязняў. Галоўная мэта – знайсці найлепшае магчымае залагоджванне вайны паміж Украінай і Расіяй». І хаця у Вашынгтоне усведамляюць, што за аднаго вызваленага Лукашенко можа ўзяць 2 новых закладнікаў. Кожнае вызваленне – гэта прыемны пабочны вынік таго, што адбываецца, кажа Келлаг. На ягоную думку, спецпрадстаўнік Трампа Джон Коул, які вядзе перамовы з Лукашэнкам наконт вызвалення палітвязняў, заслугоўвае вялікай пахвалы за сваю працу. Ну, гэта ён атрымае
відаць ужо ад свайго начальства ў Вашынгтоне. І гэтую тэму мы абмяркуем з нашым госцем. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк», ужо з намі на сувязі. Спадар Александр, добрый вечар. Добрый вечер, спадар Александр. Добрый вечер. Гучная, хоць і прадказальная дастаткова тэзіс прызнання сёння мы пачулі ад Кіла Келлага, але вось пытанне, наколькі гэтае прызнанне сведчыць пра тое, што, магчыма, перамовы ці прыпыняюцца, ці спыняюцца, ці маюць праблемы, раз спадар генерал выдае, як удзельнік гэтых перамоваў, так, выдае такія матывы, так, што бакі хочуць ад яго атрымаць, так як правіла робяць, калі перамовы нейкім чынам зрываюцца. Ну і маем Трампа, які толькі што літаральна заявіў, што мір ва ўкраіне мы дасягнем, але праз сілу, то бок і з Пуціным паміж Трампам ужо не моцна хіба будуць цёплыя адносіны чакаюцца. Як вы ацэньваеце сённяшнія заявы? Ну, увогуле, калі казаць пра вось гэтую канкрэтна заяву Келага, што з Лукашэнкам найперш пра тое, як вырашыць пытанне вайны ва ўкраіне амерыканцы размаўляюць, ну, гэта не навіна. Пра гэта і амерыканская прэса пісала, і гэта можна зразумець, таму што Трамп, гэта ж ягонае было першае абяцанне, ён там, правда, хацеў за суткі, потым за 100 дзён і гэтак далей, не так усё проста. І вось я думаю, што яны пачалі намацваць нейкія шляхі. І тут трэба сказаць, што Лукашенко вось умее ж ён прадаць сябе як знаўца душы Пуціна. Хоць насамрэч, я думаю, гэта тая сітуацыя, калі ён і нашым, і вашым. Тут я згадваю, як у 19-м годзе падчас папярэдняй кадэнцыі Трампа прылятаў Джон Болтон, тагачасны ягоны дарадца ў Мінск. Дык вось, праз 3 гады, ўжо будучы ў адстаўцы, у адным з інтэрв'ю Болтон расказаў, што Лукашенко перад ім разгарнуў мапу, ну гэта ўжо, ведаеце, класіка жанру, так бы мовіць, і паказваў, што, глядзіце, пагроза з Расіі не толькі для Беларусі, але ж тут прамая дарога праз Мінск і на Варшаву. То бок, ён амерыканцам такія вось рэчы расказваў. А я думаю, што і цяпер нешта падобнае ён можа казаць ім, нашэптваць пра імперскую пагрозу. Ну, а калі з Пуціным сустракаецца, там, ці на Валааме, ці ў Крамлі, ці яшчэ дзе-небудзь на атамным форуме, я думаю, ён наадварот нейкія ад амерыканцаў нібыта сакрэтныя рэчы кажа, і з Пуціным яны абмяркоўваюць, як гэтых амерыканцаў вакол пальца абвесці. Так што тут вельмі спрытна сябе падаў Лукашенко і атрымаў добры піяр. А тое, што, так бы мовіць, вызваленне палітвязняў гэта толькі пабочны эфект. Ну так, кладучы руку на сэрца, і Коул, і Келах, генерал, і той самы Трамп, гэта людзі ўсё ж такі, ну, мякка кажучы, далекаватыя ад сферы правоў чалавека. Але вось ці яны намацалі гэту магчымасць і вырашылі, што Трампу гэта не зашкодзіць зусім дзеля таго, каб падвысіць шансы на Нобелеўскую прэмію. Ну, ці можа сам Лукашенко навязаў гэты гандаль. Ну, але ў кожным разе, я думаю, плюс у тым, што людзі выходзяць. Іншае пытанне. Ці возьмуцца амерыканцы, паколькі яны вельмі прагматычна, як бачым, падыходзяць, вырашаць вось гэтую праблему вострую, якую яшчэ болей высвеціла тое, што зрабіў Статкевіч, адмовіўся ад гэтай дэпартацыі. Ці зоймуцца гэтым амерыканцы, ці будуць яны настойваць, каб Лукашенко ўсё ж такі даваў магчымасць выбару гэтым людзям? Гэта невідавочна, таму што пакуль што гэтае пытанне амерыканцы абыходзяць. Вы сказалі, што спрытна Лукашенко это карыстаецца, але ж і такім чынам это неўстойлівы дыалог, бо нават сам Келах сказаў, што ну, ён нібыта перадае, хоць мы не ўпэўненыя, што ён там перадае Пуціну ад нас, так, як і вы таксама не сумняюцца, так, у шчырасці таго ж Лукашэнкі, это па-першае. Ну, а па-другое, вы кажаце, што гэта вось, бо Келах сказаў першапачаткова ЗША, не збіраліся вызваляць палітвязняў, адкуль тады такая з'явілася ў іх патрэба, то бок не дэмакратычныя сілы, а сам Лукашенко мог это прапанаваць? Мы думалі, што это заслуга дэмакратычных сілаў. Ну, я думаю, што, па-першае, і дэмакратычныя сілы ўсё ж такі працавалі і працуюць з амерыканцамі, гэта не сакрэт, і яны падавалі свае спісы, так што, канешне,
гэты імпульс мог і адтуль ісці, напэўна, ішоў. Але я думаю, што якраз гэта супала з амбіцыямі Трампа наконт атрымання Нобелеўскай прэміі. Гэта яшчэ адзін чыннік. І плюс забуксавала пытанне з Пуціным, з гэтым вось замірэннем ва ўкраіне. І Трамп, ці сам ён так скеміў, ці яму падказалі, што вось можна на беларускім кірунку лягчэй дасягнуць перамогі. Там 1300 палітвязняў, і гэта эфектна, гэта можна і твіт адпаведны забамбіць. І калі выйдзе, напрыклад, Алесь Бяляцкі, дарэчы, днямі Келах сказаў, што ён займаецца гэтым пытаннем, што пацвярджае версію пра тое, што ўсё ж такі тут вось стымул адзін з найгалоўных на беларускім кірунку гэта атрыманне Нобелеўскай прэміі Трампам. Так што я думаю, вось гэта сума чыннікаў спрацавала на тое, што гэты працэс пайшоў. А тое, што ён сапраўды хісткі, гэта праўда. Таму што, па-першае, амерыканцы ўжо, відаць, зразумелі, што Лукашенка, як я сказаў, і нашым, і вашым, і наколькі ён аб'ектыўна ўсё перадае Пуціну, гэта вялікае пытанне. Гэта адзін момант. А другі момант, усё адно ж, як скажа Пуцін, так і будзе. Думаць, што Лукашенка надта можа на пазіцыю Пуціна паўплываць, гэта ж дастаткова наіўна. Так што, сапраўды, сітуацыя вельмі хісткая, але ёсць вось гэта, як модна цяпер казаць, акно магчымасцяў, і дай Бог, каб яно пакуль што не зачынілася, каб як вот мага... акурат акно магчымасцяў, дай Бог, каб яно было як мага даўжэй, вы кажаце. А тут паўстае пытанне, сапраўды, як доўга гэтае акно магчымасцяў можа быць, наколькі доўга будзе карысны Лукашенка для амерыканцаў і працягнецца гэты дыялог, бо, напрыклад, з боку Лукашэнкі мы бачым упэўненасць у тым, што ён усё робіць правільна і выкарыстоўвае ў сваіх мэтах жаданне Злучаных Штатаў Амерыкі да гэтых перамоваў. Паколькі мы бачым, што не спыняюцца рэпрэсіі, значыць, ён лічыць сябе моцным у гэтых перамовах. Так, я ўжо пра гэта сказаў, яшчэ раз падкрэслю, вось, на жаль, ёсць сумневы, што амерыканцы пачнуць неяк моцна упісвацца за тое, каб рэпрэсіі ўсё ж такі, калі не спыніліся, то сцішыліся. Вось, калі вярнуцца да гэтых словаў Келага, то ён сказаў недаслоўна, але сэнс быў такі: мы не наіўныя, мы разумеем, што Лукашенка выпусціць аднаго, а наўзамен возьме двух. Але ўсё гэта было так сказана неяк без, так бы мовіць, эмоцый і без падкрэслівання, што мы будзем вырашаць гэтую праблему. Так што, на жаль, яно вісіць у паветры, вось гэтае пытанне, гэта вельмі балючае пытанне спынення рэпрэсій, ці хаця б іх нейкае сцішванне. Аднак гэта не перакрэслівае працэс вызвалення. Усё адно падыходзіць з такой думкай, што калі ён бярэ новых, дык хай сядзяць і гэтыя, на мой погляд, гэта няслушная логіка. Ну, а Лукашенко, канешне ж, усё гэта выкарыстоўвае ў сваіх мэтах. Вось Келах, зноў жа, я вяртаюся да ягонага інтэрв'ю, сказаў, што мы, каб самалёты не падалі з неба, для Белавіі паслабілі санкцыі. Ну і сапраўды Лукашенко ж нават публічна прагаворваў свае фобіі наконт таго, што можа грабануцца ягоны Боінг персанальны, так што ў гэтым плане ён таксама задаволены. Ну, але зноў жа тут не толькі ж Лукашенку карысць, а ўсім беларусам, якія лётаюць самалётамі Белавія. Так што і ў гэтым трэба бачыць станоўчы бок. Так, спадар Александр, калі вот дакладна, я паглядзеў, што Келах сказаў, не трымайце нас за дуракоў. Вось. Ну, гэта акурат у справе Белавіі. Ён казаў, што гэтыя самалёты таксама ўжо, которые без санкцый могуць выкарыстоўвацца Расіяй, так, для сваіх мэтаў. Дзякуй вам вялікі за размову. Спадар Александр Кваскоўскі быў з намі на відэасувязі, абмяркоўвалі мы апошнія заявы Кіта Келлага, так, ну і таксама дзякуем гледачам, якія прымаюць актыўны ўдзел у нашай дыскусіі. Няхай дасць Трамп тамагаўкі і акно магчымасцяў адкроецца яшчэ больш, піша спадарня Вольга Каштанова, так? Ну, але гэта, відаць, датычна больш Украіны. Але вось Трамп замахнуўся на лічбу 1300, няхай цяпер круціцца, пішаш яна.
тут можна ўжо пагадзіцца. І таксама да нашай апытанкі паглядзім, 69% гэта лідар у адказе на пытанне, ці добра, што амерыканцы размаўляюць з Лукашэнкам. Гэта адказ так, бо галоўнае, каб выйшлі людзі. Другая пазіцыя, 27% не, ніякіх кантактаў з дыктатарам. І трэцяя пазіцыя, ўсяго толькі 4%, кажа пра тое, што так хутчэй бы знялі санкцыі. Давайте да другой тэмы. Крызіс паліва ў Расіі ўжо адбіваецца рэхам у Беларусі. Пакуль эканамічна пазітыўна. А вось упэўненасць Росатаму ў тым, што ён пабудуе другі атамны аб'ект на тэрыторыі Беларусі, выклікае асцярогі. Прытым не толькі ў эканамістаў. Ужо неўзабаве ў нашай студыі абмяркуем гэтае пытанне з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе эканомікі і фінансаў Алісай Рыжычэнка. Сёлета ў ліпені, пасля паўгадавога перапынку, Беларусь аднавіла продаж бензіну ў Расію праз Санкт-Петербургскую біржу. За 3 месяцы рэалізавана амаль 97 тысяч тонаў, гэта на 36% больш, чым летась. Аднаўленне продажу супала з ростам напружанасці на расійскім паліўным рынку, выкліканым украінскімі ударамі па НПЗ і недахопам бензіну ў шматлікіх рэгіёнах Расіі. Тым часам гендырэктар Росатаму Алексей Лихачоў заявіў, што упэўнены ў будаўніцтве ў Беларусі другога атамнага аб'екту. З ягоных словаў, праект будзе унікальным, з высокім узроўнем лакалізацыі беларускіх вытворцаў. І няважна, ці гэта будзе трэці блок АЭС у Астраўцы, ці новая станцыя ў Магілёўскай вобласці. Лукашенка ж пацвердзіў гатоўнасць да супрацы з Расіяй, а фінансаванне, са словаў Пуціна, не будзе праблемай. Як мы анансавалі, Аліса Рыжычэнка з намі на відэасувязі. Вечар добры вам, спадару Аліса. Добрый вечер. Добрый вечер. Так, ну і ўжо маем першыя дадзеныя, што за верасень продаж бензіну з беларускіх НПЗ павялічыўся на 168% у вымярэнні месяц да месяца, так, у параўнанні, то бок, са жніўнем. У дызельнага паліва рост 83%, то бок цяпер беларускі бюджэт зарабляе на крызісе ў Расіі. Але адкуль гарантыя, што дэфіцыт бензіна не прыйдзе ў Беларусь? Дело в том, что тут большой вопрос, кто на этом зарабатывает, потому что если мы посмотрим на те данные, которые есть по ценам, которые предлагает Российская Федерация на бирже за белорусский бензин, и, допустим, то, что предлагают Китай и Индия за белорусский бензин, это цены практически в 2 раза разнятся. То есть если Россия предлагает там до $1000 за тонну за бензин, то Китай и Индия там от 1300 до $1900. То есть фактически продавать белорусский бензин на территории Российской Федерации для Беларуси не так уж и выгодно, и поэтому для белорусов это, скажем, скорее вынужденная мера, такое по собственному желанию, но с принуждением, для того, чтобы закрыть тот дефицит, который возник внутри Российской Федерации, да, с бензином в связи с тем, что у них останавливается НПЗ, да, по которым производятся удары со стороны Украины. И поэтому тут сказать, что вот Беларусь прямо зарабатывает, скорее Беларусь теряет на том, что она перенаправляет определенные потоки, хотя эти потоки не такие уж и большие, но перенаправляет определенные потоки, за которые она могла бы получить практически в 2 раза больше на других рынках. Беларусь, можно сказать, так само датируя российскую экономику. Датирует, это, конечно, очень громкое слово, потому что мы закупаем нефть все-таки дешевле, чем рыночная цена. Пусть там сейчас разница не сильно большая, порядка 10% от уровня международных цен, но в любом случае именно поэтому Беларусь вынуждена перенаправлять свои потоки, пусть не в выгоду себе, но продавать свой бензин на территории Российской Федерации. Вызовет ли это дефицит бензина в Беларуси? Я не думаю, что это вызовет дефицит, но как белорусские власти сегодняшние имеют привычку добирать недополученную выгоду с белорусов, то есть можно предполагать, что вот эту недополученную выгоду они переложат на плечи белорусов, поднимая стоимость за литр бензина внутри страны для того, чтобы свести те финансовые показатели, на которые они планировали. Але кризис, который теперь у России, ён не может зменшыць поток той сырой нафты, што атрымліваюць наши НПЗ. То бок это нам не пагражае.
Нет, я думаю, здесь не будет идти речь о снижении поставок, потому что для России тоже выгодны производственные мощности на территории Беларуси, а именно НПЗ, по которым пока никто не бомбит. Поэтому это достаточно безопасный способ покупать по той цене, по которой выгодно России. Поэтому я не думаю, что здесь будет идти речь о снижении поставок. Я б хацела яшчэ ўдакладніць наконт коштаў. Вы кажаце пра тое, што цана для беларускіх спажыўцоў можа вырасці, і мы памятаем гэтую звычку ці традыцыю падымаць цэну бензіна раз на тыдзень на 1 капейку, а тут чаго можна спадзявацца? Ну, мы видели повышение стоимости бензина, по-моему, в начале года, да, в первом квартале было, и насколько анонсировали власти, что это на тот момент это было конечное повышение для этого года, в рамках этого года. Сейчас идет второе полугодие, и, возможно, тут будет повышение. Сказать, какое оно будет по копейке каждый день, либо оно будет какое-то разовое. Тут сложно сказать, как власти будут действовать. Наверное, многое будет зависеть от того, насколько вот эти тенденции наращивания поставок в Россию будут продолжаться в длительной перспективе. Будет это до Нового года продлеваться, либо это такой разовый фактор, который закончится уже в следующем месяце, когда восстановится работа НПЗ. Но с учетом того, что происходит только эскалация военных действий, тут ожидать того, что НПЗ российские будут работать стабильно, да, в прежнем режиме, не стоит этого ожидать, поэтому, скорее всего, эти поставки будут наращиваться, Беларусь будет продавать бензин невыгодно. Я не говорю про убытки, да, но эта цена менее выгодно, чем на других рынках. Поэтому, скорее всего, да, власти будут повышать цены на внутренние рынки. В каком формате это будет, разово, либо по копейке каждую неделю, ну, я не могу тут предсказать ничего. Але таксама трэба памятаць пра тое, што павышэнне коштаў на бензін гэта не толькі павышэнне коштаў на бензін, але і гэтая цана закладзеная ва ўсіх таварах, якія пасля чалавек прыходзіць у краму і купляе. То бок мы можам спадзявацца падаражэння агульнага жыцця. Конечно, если будет повышение стоимости на бензин тарифов, то, конечно же, мы увидим повышение инфляции на абсолютно все товары, потому что даже если в производстве нигде не используется бензин, то он используется для доставки, для логистики и так далее. Поэтому бензин, он как издержка, да, в производстве, расход, он включен практически везде. Поэтому, конечно, мы увидим повышение стоимости на практически все товары. Особенно это касается и промышленного производства, поэтому это такой важный фактор, который потом влияет на всех белорусов, даже на тех, у кого нету машины и которые не покупают бензин. Так, ну і вайна працягваецца, па НПЗ ЗСУ працягваюць біць, таму так, бліжэйшым часам паляпшэння ў гэтай тэме не чакаць, але мы будзем за яе сачыць. Пакуль жа трошкі змяняем нашу тэму. Беларусь тая краіна, дзе часта рашэнні дзяржаўнае рашэнне прымаецца ў потайку, так, ну і вось ідэя з пабудовай другой атамнай электрастанцыі ў нашай краіне, яна ўжо гадамі так вісіць і абмяркоўваецца, але тут раптам актывізаваўся Менск і Масква. І вось эксперты все не могуць зразумець, дык навошта Беларусі другая АЭС, ці той трэці рэактар атамны, так, скажем так, навошта Беларусі другі атамны аб'ект. Вось, бо на гэта ў мяне пытання няма, так, і што я шукаў. А вось навошта асабіста Лукашэнку другая АЭС? Адказы ёсць. Як вы лічыце, ёсць нейкая мэтазгоднасць у пабудове другога российского атомного объекта? Мне кажется, вот во встрече Лукашенко и Путина прозвучали очень важные вещи, которые, исходя из которых можно сделать определенные выводы. Во-первых, Лукашенко нужна второй атомный объект, да, будем его называть так, потому что мы не знаем, что это будет, для того, чтобы освоить российские государственные деньги, также, да, в равной степени, как и Росатому. Потому что Росатом тоже зарабатывает на этом напрямую, да, на том, что он поставляет реакторы, Беларусь зарабатывает на строительных работах, там огромное количество фирм-прокладок, которые принадлежат каким-то кошелькам Лукашенко, знакомым друзьям, которые платят ему откаты, набивают его карманы. И это, в принципе, просто осваивание огромной суммы денег, то есть это если речь
речь идет о строительстве новой АЭС, то есть это формат 7-10 миллиардов очередных, которые можно будет осваивать на протяжении нескольких лет. Да, там 5-6 лет они будут осваивать, строить, там, создавать проекты сначала, потом будут начинать строить, и это все будет влиять как на общие показатели в экономике Беларуси, на приток инвестиций, как и на то, что это будет набивать карманы Лукашенко. С другой стороны, Путин очень явно, открыто заявил о том, для чего ему необходим второй атомный объект на территории Беларуси. Он произнес такую фразу, что для дата-центров необходимо огромное количество электроэнергии, да, которую потребляют дата-центры, которые необходимы для развития искусственного интеллекта. На сегодняшний день Россия наращивает огромные ресурсы и инвестирует их в развитие искусственного интеллекта в оборонной промышленности. Для того, чтобы это развивать на достаточно высоком уровне, необходимо огромное количество электроэнергии. Вот как раз Беларусь и ее какие-то дополнительные, да, объекты атомной электроэнергии могут стать как раз-таки источником для подобных объектов, для дата-центров. Кто будет владеть этими дата-центрами? Какие тарифы будут для них предоставлены? Вот тут уже большой вопрос, то есть кто платит, тот и заказывает музыку, как правило, поэтому есть вероятность того, что новый атомный объект все-таки будут строить, будут осваивать эти деньги, будут набивать свои карманы, и в последующем будут какие-то уже изначально договоренности, которые будут предполагать дешевые тарифы для определенных дата-центров, которыми владеют назначенные люди со стороны России. И, с другой стороны, будут тарифы повышенные для, допустим, белорусского населения, либо российского населения, если мы говорим о едином энергетическом рынке, которые будут восполнять ту недополученную прибыль дешевых тарифов для определенных компаний, которые будут владеть дата-центрами. Поэтому для меня вот очевидно, да, были яркие открытые заявления, которые свидетельствует о том, что именно для этого будут строиться атомные объекты. И в этом ничего нет удивительного, потому что развитие искусственного интеллекта сейчас идет семимильными шагами, и Microsoft, и Google, и Amazon инвестируют огромные средства в развитие атомной энергетики для того, чтобы питать вот эти огромные дата-центры. И нет ничего удивительного, что Россия сейчас очень всерьез задумывается вот об этой технологической гонке, в которой, ну, ей просто необходимо, да, принимать участие, во-первых, потому что военные действия идут уже на другом совершенно уровне, на технологическом уровне, а во-вторых, есть конкурент сильный Китай, который намного впереди России по развитию искусственного интеллекта и, в принципе, высоких технологий, и надо его как-то догонять, чтобы не стать, ну, условно, каким-то ресурсным придатком для того же Китая. Дзякуй вам. Не думаў я, што мы ж так глыбака з этой АЭС пагрузімся ў штучны інтэлект. Аліса Рыжыченка, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету па эканоміцы і фінансам, была з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі АЭС, але вось дайшлі да гэтага. І, увага, штучны інтэлект у Беларусі пад санкцыямі і ізаляваная фактычна наша краіна ад асноўных заходніх сервісаў. Ну, але, як бачым, Александр Лукашенко можа мець планы на вайсковае прымяненне гэтай сілы. Да наступных тэмаў. А цяпер звернемся да таго, што адбываецца ў рэгіёнах. Гэтую рубрыку мы рыхтуем разам з калегамі з БГ Медыа. Маладая тэрапеўтка Дар'я Загурская з Менску апублікавала ў сацыяльных сетках сваю заработную плату за ліпень, якая склала амаль 3000 рублёў. Паводле яе гэта не заробак за стаўку, а сума з улікам шматлікіх перапрацовак. Я падлічыў, амаль не было выходных. Відэа маладой спецыялісткі за 3 дні набрала больш за 300 000 праглядаў, выклікала шырокую дыскусію. Настаўнікі, рабочыя, інжынеры апавядаюць, каб атрымаць больш за 2-3 тысячи рублёў, вымушаныя працаваць на 1,5-2 стаўкі, ды амаль не маюць вольнага часу. Идут, например, в медицину, не зная о том, сколько зарабатывает та или иная специальность. Ну, например, как я не знала. За июль я получила 2958 рублей 94 копейки. В долларах это вот столько на нынешний курс. Это с переработкой. В целом я вообще не знаю, сколько зарабатываю на ставку, просто потому что
Я всегда перерабатываю. Например, в июле у меня было на 35,6 часа больше, если так это правильно говорится. Мы не забываем, я только 2-й год работаю, и у меня нету категории. В целом, это неплохая зарплата, но мы не забываем, что я не обременена детьми, я не плачу за квартиру. В целом, это неплохая зарплата. Но хотела бы я иметь такую зарплату, если бы у меня были дети? Скорее нет. Я же не сказала, сколько я часов проработала. Основные часы это 168.4 и переработка 35.6. И суммарно это получается 200 часов. 200 гадзінаў на месяц, так? Стандарт такі 160. У берасці наступная тэма – нечаканы навагодні фурор. Хаця яшчэ і Хэллоуін мы не дайшлі. У прыватным сектары раёну Чырвоны двор мясцовыя жыхары усталявалі і ўпрыгожылі ялінку, і гэта пры тым, што на календары толькі канец верасня. Відэа з дрэвам у агнях з'явілася ў тыктоку, і менш як за 2 сотняў набрала больш за 240 тысяч праглядаў. Рэакцыі беларусаў пад відэа падзяліліся. Адны падтрымалі ідэю ранняга святкавання, іншыя з гумарам адзначылі, што яшчэ не паспелі даесці кавуноў і замясіць цеста на кулячы. Зацените, это чума. Ну как? Это ж другое дело. Совершенно другое. Это точно. Конечно. Теперь зовите меня, я не отвечу. Дрис. З гэтым святкаваннем загадзя падзею, памятаю, у Менску 5 год таму таксама ўсе раскупілі шампанскае, аднак дагэтуль у многіх стаіць і чакае свайго часу. Наступная тэма у Талачыне. Здарылася гісторыя, якая магла б быць кулінарным лайфхакам, але скончылася крымінальнаю хронікаю. 2 інспектары ДАІ афармлялі ДТЗ, у якім аўта збіла аленя. Супрацоўнікі не выклікалі спецыяльных службаў, а ціха пагрузілі тушу ў цяжкавік знаёмага, адвезлі, падзялілі і прыбралі мяса па хатах. План быў ідэальны, пакуль пра яго не даведаліся следчыя. В Толочинском районе 2 инспекторов ГАИ опозорили свои мундиры. Стейки из оленя обошлись им в крупную сумму и утратой погонов. Ноябрьской ночью 24 года 2 инспекторов ДПС Толочинского РВД оформляли ДТП со сбитым оленем. Вместо передачи туши по закону они с помощью знакомого перевезли животное на УАЗе, разделали и увезли мясо домой. Суд признал всех виновными. Инспекторам назначено по почти 17 тысяч штрафа, их знакомому почти 15 тысяч, дополнительно конфискованный автомобиль. В итоге добыча обошлась им более чем 87 тысяч рублей. Приговор огласили на выездном заседании прямо в здании РОВД перед бывшими сослуживцами. Рэпрэсіі не скончыліся, Лукашэнку спыняць толькі жорсткія санкцыі, а ягонае атачэнне чакае трыбунал. Такія гучныя заявы можна было пачуць сёння ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, дзе адбыліся слуханні на тэму беларускіх палітзняволеных. Там цяпер знаходзіцца наш калега Віталь Бабін. Вітаю, Віталь, і перадаю табе слова. Увага да Беларусі перадусім сёння была ў камітэце юрыдычных пытанняў і правоў чалавека Рады Еўропы, і акурат у Страсбур прыехала былая палітзняволеная Наталья Дуліна, якая распавяла праз што ёй ды сотням іншых закладнікаў рэжыму давялося прайсці ў лукашэнкаўскіх застенках. Самая былая выкладчыца Менскага лінгвістычнага універсітэту, якую пасля вызвалення, як вядома, гвалтоўна вывезлі за мяжу, выступае за працяг санкцыйнага ціску на Лукашэнку, які ёсць, в прынцыпе, пагрозою для ўсёй цывілізаванай Еўропы. По сути, мы как таковые, как сила, ничего не можем, кроме обнародования, мы ничего не можем противопоставить. Но когда мы об этом говорим, очень важно, чтобы нас услышали, и чтобы те, кто действительно материально может физически на него воздействовать, экономически, скажем, чтобы они к нам прислушались. То есть, то есть они должны понимать, что это нужно не нам, это нужно всему миру. Слуханні сталі магчымымі дзякуючы мандату генеральнай спавяшчальніцы ў справе палітычных зняволеных шведскай дэпутаткі Азаде Раджган. Аднак на гэтым беларуская дэлегацыя, у якую ўваходзяць 7, гэта 6 дэлегатаў каардынацыйнай рады, а таксама сакратар Ксенія Луцкіна, спыняцца не збіраюцца. Галоўная мэта перадусім прыцягнуць рэжым за ўсе гэтыя злачынствы да адказнасці ў Гаагскім трыбунале.
Вельмі важна, што на папярэдніх сесіях мы ўнеслі папраўкі ў адпаведнай рэзалюцыі парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Напрыклад, аб адказнасці Лукашэнкі і вышэйшага ваенна-палітычнага кіраўніцтва за акт агрэсіі, прадстаўлення тэрыторыі Беларусі і агрэсіі супраць Украін, за дэпартацыю украінскіх дзяцей, сірот на тэрыторыю Беларусі. Гэта ўсё мы падтрымлівалі стварэнне спецыяльнага трыбунала адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Гэта ўсё прававыя дакументы, якія ў тым ліку маюць важное политическое значение. А пакуль у Газе думаюць, што рабіць з рэжымам Лукашэнкі і доказамі ягоных злачынстваў, Менск працягвае гуляць у свае гульні не толькі з Расіяй, але і з Злучанымі Штатамі Амерыкі, хаця прадстаўнік Дональда Трампа Кіт Келах і заяўляе, што ЗША размаўляюць з Лукашэнкам толькі таму, што Белы дом гэткім чынам хоча дагрукацца да Владзіміра Пуціна. Сьогодні, на жаль, це все призвело до того, Сёння, на жаль, гэта прывяло до таго, што праз кантакты з амерыканцамі рэжым Лукашэнкі зноў легітымізуецца. Я думаю, што гэта праблема. Гэта памылка еўрапейская. І яе трэба выправіць. Трэба прызнаць Беларусь акупаванай краінай. Трэба прызнаць Лукашэнку абсалютна нелегітымным. Я не бачу іншага шляху. Інакш мы рызыкуем, што Лукашэнка зноў вернецца ў гэтую гульню. І гэта дакладна будзе не на карысць ні Ўкраіне, ні Еўропе, ні беларускаму народу, які сёння прыгнятаецца ягоным рэжымам. Ужо заўтра слуханні і дэбаты працягнуцца. У прыватнасці абмяркуюць працу Рады Еўропы з беларускай супольнасцю ў прасоўванні моладзевай палітыкі. Ну а мы абавязкова будзем сачыць за працай нашай дэлегацыі на гэтай восеньскай сесіі ў Страсбуры. Калегі? Віталь, адпускаем цябе за такі дэтальны рапорт і з рознымі меркаваннямі. Адпачывай. Ну а мы да іншых тэмаў пераносімся. Можа, коротка толькі пакуль нагадаем спадарству, што у нас апытанка адбываецца, і пытаемся мы, ці добра, што амерыканцы размаўляюць з Лукашэнкам. Сёння Келах сказаў, што размаўляюць ён толькі па прычыне ягонай даступнасці да Пуціна, так, каб перадаваць інфармацыю. Ну і 68% пераважная бальшыня прымае гэта, бо лічыць, што так, галоўнае, каб выйшлі людзі, а таму, ну, так, значыць, не такая сенсацыя сённяшнія словы Келаха. Ну, мы пераходзім да наступнай тэмы нашага выдання. Для многіх можа аказацца гэтыя звесткі сенсацыйнымі, тое, што ў Коўне, гэта Літва, рыхтуецца ушанаваць памяць беларускіх герояў. На будынку былой казармы беларускага асобнага батальёна, які больш за 100 гадоў таму ваяваў у складзе літоўскага войска супраць бальшавікоў, усталююць памятную дошку. Гэта праект, які аднаўляе забытыя старонкі супольнай гісторыі беларусаў і літоўцаў. Ад пачатку фармавання літоўскага войска беларусы разам з прадстаўнікамі іншых народаў актыўна ўдзельнічалі ў бітвах супраць бальшавікоў. Найбольшы ўнёсак у змаганні зрабілі ваяры беларускага асобнага батальёну. Яны атрымалі афіцыйную падзяку ад тагачаснага прэзідэнта Літвы Антанаса Смятоны. 51 жаўнер быў адзначаны найвышэйшай узнагародай Літвы крыжам Віціса. Нашчадкі сабралі гістарычныя звесткі, знайшлі месца дыслакацыі батальёну і заініцыявалі ўсталяванне дошкі, каб аднавіць памяць пра супольную гераічную барацьбу беларусаў і літоўцаў больш за 100 гадоў таму. Праект прайшоў узгаднення з літоўскімі інстытуцыямі, а для яго рэалізацыі неабходна сабраць амаль 4000 еўраў. Ну, сума не такая вялікая. Дамо рады хіба. Ну і навошта гэта і чаму цяпер, так? Запытаемся у нашага наступнага спікера. Это наш блізкі калега, хаця таксама цяпер знаходзіцца не блізка ў Еўропах на сустрэчы з палітыкамі. Намеснік кіраўніцы рэдакцыі беларускамоўных інфармацыйных праграмаў Белсату Сергей Пеляса. Пакуль там все, відэа ёсць, гук ёсць. Сергей, чуеш нас? Добрый вечер, коллеги, так чую. Так, Сергей, раскажи нам, калі ласка. Прывітанне. Што гэта, у чым важнасць гэтага вось памятнага знака і чаму цяпер? Ну, чаму важна адзначыць, як бы уганараваць, ушанаваць памяць беларускіх добраахвотнікаў, якія абаранялі Літву
Мы ведаем вельмі добра беларускіх добраахвотнікаў, якія абараняюць Украіну, але яны не былі першымі, ці аднымі з першых былі тыя добраахвотнікі, якія абаранялі Літву. Гэта было больш 100 год назад. І мы бачым, як спецслужбы Лукашэнкі увесь час прабуюць убіць клін паміж беларусамі і літоўцамі. Нейкі невядомыя малююць непрыязныя Літве надпісы на платах, псуюць беларускія асяродкі, бары ў Вільні. Ну, патрэбны быў нейкі адказ гэтаму. І вось гэты адказ стварыла беларуская дыаспара, беларуская грамада ў Вільні і ў Каўнасе. І пачалася кампанія ці ініцыятыва пад назвай «Беларусы – гэта сябры». То бок мы сябры літоўцам, так? І мы хочам паказаць нашу славутую частку гісторыі супольнай, калі беларускія ваяры абаранялі незалежную Літву. Для гэтага пачаўся збор. Дадзеныя да гэтага збора можна знайсці пад гэтым відэо. Я заахвочваю далучацца да збора нават самымі маленькімі сумамі. Калі хтосьці не можа фінансава далучыцца, можна падзяліцца гэтай інфармацыяй, запрасіць іншых. Ёсць дадзеныя да збора, там ёсць збор у Польшчы, ёсць збор таксама ў Літве. Калі ласка, пад відэо карыстайцеся. Для мяне асабіста гэта вельмі важная гісторыя, таму што больш 10 год назад, абсолютно выпадкова, падчас даследавання майго сямейнага радавода, моя сям'я, мы адкрылі, што адзін з афіцэраў асобнага беларускага батальёна ў войску літоўскім, вот так гэта называецца, Вячеслав Разумович Хмара, быў дваюродным братам майго прадзеда Константина Разумовича. Гэта была абсолютная выпадковасць, якая цалкам перевернула наше уяўленне пра гісторыю маёй сям'і. Вячеслав Разумович гэта была досыць цікавая, такая, ну, не тузінковая, не банальная постаць, яна не была аднакаляровая. І істотна то, што ён быў другой асобай у гэтым батальёне. Палкоўнік Успенскі быў камандзірам батальёну, а Вячеслав Разумович Хмара быў ад'ютантам. Пасля гэтага у яго быў вельмі пакручасты лёс. Трагічна, хутчэй за ўсё, ён скончыўся. Яго арыштавалі ў 40-м годзе на тэрыторыі Беларусі. Да канца незразумелая акалічнасць ягонай смерці. Магчыма, ён загінуў у Карапатах альбо ў Катыні, як польскі шпіён. Гэта яшчэ трэба будзе адкрыць у архівах. Але для мяне гэта паслужыла пэўнай дадатковай матывацыяй, каб дапамагчы падтрымаць гэты збор, сабраць сродкі, каб 23 лістапада ў дзень літоўскіх ваяроў адкрыць шыльду у Коўне на будынку, дакладна на тым самым будынку казармы, дзе і знаходзілася база асобнага беларускага батальёна. Сергей, ну вось з этой шыльдай зразумела, гэта вось так, тое сведчанне, што ў беларусаў ёсць вялікія традыцыі змагання за нашу і вашу свабоду. Тое, што цяпер і ва ўкраіне адбываецца, так беларусы робяць. Але вот якраз у гэтыя ж дні і гучна таксама гучна ў беларускіх медыяў пра той афіцыйны пантэон герояў, які ствараюць цяперашнія ўлады Беларусі, так, і там ужо спачатку Лукашенко нараду правёў, пасля круты вынікі падвёў. У выніку днямі сабралі з гісторыкаў тых вось афіцыйных асобаў, на якія трэба нібыта арыентавацца беларусам, выключылі з усіх герояў людзей, которые з заходнімі краінамі, з суседзямі былі звязанымі, як тыя ж самыя ваяры за літоўскую незалежнасць, польскую. Ну і таксама выключылі тых, хто не быў забіты НКВД, засталіся такія савецкія беларусы ў іх. А якія героі сярод беларусаў былі вось у той вайне, у той перыяд? На каго нам раўняцца? Так, ну, трэба памятаць пра тое, што не ўсе беларускія героі, не ўсе нашыя ваяры, яны былі стэрыльныя. Ну, зрэшты, і цяпер гэта не так. Ну, ёсць, канешне, святыя, так бы мовіць, людзі, якія аддалі сваё жыццё, чыстыя душы. Але ёсць людзі, которые мелі вельмі складаны лёс і праходзілі праз разнастайныя выпрабаванні ў сваім жыцці. Ну, так выглядала 20-е стагоддзе для шматлікіх народаў у нашым рэгіёне, і для беларусаў яно было вельмі цяжкім, так. І гісторыя жаўнераў, афіцэраў асобнага беларускага батальёну войска літоўскім, гэта яшчэ адзін доказ таго, што былі там, канешне, і героі, якія аддалі свае жыцці і назаўсёды засталіся абаронцамі Літвы, так, такіх былі дзесяткі беларусаў, якія загінулі. Зрэшты, гэта падобна, як і ва ўкраіне. Беларусы таксама аддаюць свае жыцці за незалежнасць Украіны, але потым лёс складаўся цалкам інакш. Па-рознаму вельмі складаўся лёс беларусаў. Адныя беларусы з батальёну беларускага асобнага перайшлі на тэрыторыю савецкай Беларусі. Дапускаю, што частка з іх была рэпрэсаваная. Іншыя памерлі на захадзе, іншыя скончылі сваё жыццё ў засценках НКВД.
Так ці інакш, гісторыя асобнага батальёна – гэта вельмі слаўная такая старонка нашай гісторыі, якой варта ганарыцца, якую варта ўшаноўваць. І вось гэтая ініцыятыва па зборы сродкаў на шыльду, якая будзе размешчана на казарме, дзе знаходзіўся гэты батальён у Коўне. Гэта вось такі прыклад нізавой ініцыятывы, якая ушаноўвае памяць нашых герояў. А як ты думаешь, Сергей, вот для тебе гэтая гісторыя стала уласным адкрыццём, а для беларусаў яно што адкрывае? Для беларусаў гісторыя асобнага беларускага батальёна ў войску літоўскім адкрывае тое, што беларусы ў 20 стагоддзе з аднаго боку змагаліся, ахвяравалі свае жыцці за вольную Беларусь, але з іншага боку іх лёс складаўся так, што ім даводзілася ваяваць і за свабоду незалежных суседзяў, таму што на той момант, калі асобны беларускі батальён абараняў Літву, ужо не было фактычна беларускай дзяржавы, не было беларускай народнай рэспублікі на мапе. Так, беларускі ўрад у вагнанні функцыянаваў у Літве, але беларусы маглі абараняць толькі незалежных суседзяў. Такім чынам, як бы змагаючыся за незалежную Літву, яны змагаліся за Беларусь, так як беларускія добраахвотнікі ў Літве, ва Ўкраіне, прабачце, змагаюцца за вольную Беларусь. Тады не ўдалося ім перамагчы Савецкі Саюз, бальшавіцкую Расію, аднак з дапамогай беларусаў незалежную Літву абаранілі, і незалежная Літва выжыла тады ў міжваеннае 20годдзе, што паслужыла асновай для незалежнай Літвы, якая адрадзілася ўжо пасля распаду Савецкага Саюза. Так, дзякуй, Сергей. А сёння Літва прымае беларускіх палітвязняў і таксама падтрымлівае ўсяляк дэмакратычныя памкненні нашыя. Сергей Пеляса, намеснік кіраўніцы рэдакцыі беларускамоўных інфармацыйных праграмаў Белсату, быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошнюю ініцыятыву ў Літве, каб уганараваць месца дыслакацыі беларускага добраахвотнага батальёна там 100 год таму. Ну а на гэтым у нас усё. Дзякуем спадарству за вашу увагу і за каментары пад нашай трансляцыяй. Асабліва за лайкі, калі хтосьці яшчэ не зрабіў. І ведаеце, як зрабіць гэта бяспечна, калі ласка, паставце нам лайк, нам гэта вельмі дапаможа ў распаўсюдзе гэтага контенту. Для вас працавалі Анастасія Русецкая, Алесь Залеўскі. Ну і да хуткай сустрэчы. Да завтра. Добрага вечара.